Бригады хуткай дапамогі выязджаюць да хворых на экстранныя, тэрміновыя і неадкладныя выклікі. Самыя складаныя першыя. Менавіта ў гэтых выпадках хуткая прыбудзе да пацыентаў максімальна хутка. Між іншым, рэанімабілі могуць развіваць скорасць да 150 км ў гадзіну. Медыкі адзначаюць, вадзіцелі апошнім часам дарогу службе 103 стараюцца ўступіць без лішніх эксцэсаў. А што тычыцца выклікаў, то нярэдка візіт брыгады пачынаецца і заканчваецца звычайнай кансультацыяй, без шпитализации и нават без инъекций. У нас в городе с районом 136 835 человек было за 2018 год. Обращение в службу скорой медицинской помощи 47 тысяч. Больше 47 тысяч. А выездов, реальных выездов бригад больше 44. 44 220 выездов. Только можно сказать, что практически каждый третий обратился в течение года за скорой медицинской помощью по тем или иным поводам. И вот из этих 44 тысяч только 1500 экстренных выездов. Там, где скорая отрабатывала, можно сказать, свой хлеб. ДТП, падение с высоты, погибающие, ранения. Только 1500. Срочных выездов 9000. 9000. Все остальное бригады выехали на неотложные выезды. На неотложные выезды это те, что сопровождаются подъемами давления, подъемами температуры, ухудшение состояния, головокружения. Для кансультацыі на станцыі хуткай дапамогі дыспетчары заўсёды паклічуць урача. У суткі ў сярэднім сюды паступае 130 выклікаў, у асенне-зімовы перыяд да 180. Вадзіцелі працуюць па 12 гадзін, змена медыкаў у 2 разы большая. Між іншым, на выезд хуткай дапамогі да хворых сродкі затрачваюцца немалыя. В среднем один выезд государству может обходиться 63 рубля. Это в среднем, но он может достигать оказания если, допустим, выезжает специализированная бригада на оказание помощи пациенту с развивающимся инфарктом миокарда и с теми препаратами, которые мы вводим, потому что тромболизис сейчас проводится на догоспитальном этапе, до $1500 один выезд. Ну, то есть вот делали сейчас, это все отработано, у нас молодечно это отработано реально. Проводится тромболизис, тониктоплаза, вот такой вот шприцик, он $1500 стоит. Это все бесплатно. Любы чалавек, які набірае нумар 103, павінен, нягледзячы нават на стрэсавыя сітуацыі, максімальна назваць адрас, узрост пацыента і прычыну звароту ў хуткую, бо ад гэтага залежыць профільнасць брыгады і прыярытэт выкліку. З надыходам лета часцейшымі бываюць выпадкі, калі прахожыя бачаць на траве ляжачых людзей. Многія праходзяць міма, з чым медыкі хуткай абсалютна не згодны. Вызывающий скорую обязан подойти к нему, посмотреть и спросить, требуется ли ему скорая помощь. И даже пациенты в сильном алкогольном опьянении они требуют оказания медицинской помощи и должны быть госпитализированы, даже в алкогольном опьянении. Но если он поворачивает голову и говорит, ничего мне не надо, никакой скорой помощи, не надо бригаду вызывать, если вы видите, что человек за 100 метров лежит. Подойдите к нему. И потрясите, спросите. И дождитесь обязательно бригаду, если вы вызвали. Не идите дальше по своим делам. Уже если исполнять свой гражданский долг, то исполняйте его до конца, ответственно, этот гражданский долг. Самыя распаўсюджаныя выклікі хуткай дапамогі звязаны з артэрыяльнай гіпертэнзіяй, на другім месцы вострай рэспіраторнай інфекцыі. А з надыходам лета брыгады службы 103 раяць пенсіянерам не займацца працоўнымі подзвігамі на дачах зранку да вечара, усім быць уважлівымі пры купанні ў незнаёмых месцах, не ўжываць звышмеры алкаголь і не пакідаць дзяцей надоўга адных. І самае галоўнае – навучыцца правільна аказваць першую дапамогу пацярпелым хаця б у мінімальным аб'ёме да прыезду медыкаў. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.